Усім прывітанне. Гэта жывы эфір Еўрарадыё з варшаўскай студыі. Мяне завуць Маша Калеснікава. 1 снежня ля Варшавы адкрываецца арт-рэзідэнцыя «Дом творцаў», якая будзе браць пад сваё крыло беларускіх музыкаў, што пацярпелі ад рэпрэсій у нашай краіне. І людзі, якія маюць да яе дачынення, Сяржук Доўгушаў і Віталь Эпаў, сёння мае госці. Прывітанне. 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 Я дадам, что не только музыки. Не толькі Увогуле, музыкі. любые творцы. Чему называются творцы, дом творцев? Потому что это дом для творцев, чтобы они могли там творить, жить, релаксировать и Так, так але далее. просто я прачытала, што у дадзенай рэзідэнцыі патрабаваліся менавіта вакалісты і прафесійныя музыкі. Таму падумала, што для музыкаў. Так, першая рэзідэнцыя именно так і запланавана, яна будзе адбывацца ў снежні. І такі был адбор, што запрашаліся да ўдзелу людзі з прафесійнай адукацыяй, музыкі і спевакі. Але пра гэта можа больш распавесці Віталь. Так, Віталік, Потому что давай. ён Ты. Сама адзін з ідэйных. Да, Кіраўнікоў. но так получилось, что Сергей позвал меня и Олю Подгайскую, значит, заняться музыкальной частью, то есть курировать весь творческий процесс. А мы, как профессиональные музыканты, нам, конечно же, интересно работать созданием музыки, какого-то продукта, да, то есть чтобы люди в творчестве могли бы отдохнуть от того, что они видят вокруг себя, какой-то негатив, получить какой-то позитивный опыт. И, ну, нам очень интересно, чтобы это были профессиональные музыканты, с которыми можно будет там гибко работать, не учить музыке кого-то, а вот именно уже работать с людьми подготовленными. Так что это мы виноваты, что только профессиональные музыканты. Што па выніках гэтай арт-рэзідэнцыі мусіць быць створана? Но самый большой вынік — это работа. То есть главная наша задача — сделать такую работу, чтобы те люди, которые будут на этой арт-резиденции жить в этом доме, да, про который расскажет, наверное, Сергей, чтобы они занялись творчеством. То есть, вот, наверное, вот этот процесс работы — это самое главное. Вынікам, я думаю, что это будет или концертная, или запись видео, да, ну, как получится, потому что мы не знаем еще, что тут будет с короной. То есть хорошо бы делать какой-то концерт, но аудиозаписи, видео мы точно сделаем такого вот выступления. Может, это будет какая-то мистерия музыкальная. Вот. Но наша задача не то, что как композиторов сочинить музыку и заставить их всех играть. Я хочу сделать так, чтобы мы просто направляли этими процессами, чтобы каждый был такой вот композитор, который делает То бок твора яшчэ музыку. няма, і твор будзе стварацца ў момант Мгм. Прама гэтай рэзідэнцыі? Ну, нет, как бы есть задумка, но это самое важное, есть структура, и есть какие-то наметки, которые уже сочинены, и я думаю, что мы будем это модернизировать. То есть это такой будет процесс. Ну, главное, что есть структура и задумка, что хочется видеть. Мгм. А, Сяржук, як будзе выглядаць з такой побытавай кропкі гледжання вось гэты весь працэс? Я яшчэ дадам трошкі Давай. Да слова Віталя наконт слова «вынік». Вось у нас в Беларусі часам все працуюць дзеля выніку, да, вось чтоб не было там, як это, в конце показательный концерт, и все, и там закрыли. Вось, а тут сапраўды вельмі важны момант — працэс. Людзі вельмі розныя прыязджаюць, і толькі з таго моманта, калі мы з імі пазнаёмімся, зразумеем, што гэта за людзі, як з імі камунікаваць, тады будзе все нараджацца. У нас была першая спроба, гэта таксама рэзідэнцыя, з яго, з якой мы пачыналі, такі пробны был варыянт, і, дарэчы, на Еўрарадыё была прэзентацыя онлайна, это эмацыйная опера. То есть мы не ставили задачи там неяк супер там всех здзівіць, там штось показаць там. Вось як шло, то есть у людзей былі такія эмоцыі, мы з гэтымі эмоцыямі працавалі, працавал Юрий Дзіваков, Татьяна Дзівакова, яны працавалі з людзьмі, а потым на аснове гэтых эмоцый стваралась опера, да якой таксама далучыліся музыкі, і Віталік там быў, і таксама Ольга Падгайская, пісалі музыку, сыходзячы з таго, что там адбывалось. Вось, і в выніках вот паўстал такі твор. І хацелася, да, каб не толькі людзі праводзілі нейкі час там, атрымоўвалі там, релаксировали штосьці там, знаходзілі сяброў там, камунікавалі, это таксама вельмі важны момант, але, канешне, был створаны нейкі твор, новы твор. Беларускі, таму што хочацца, каб стваралася. Там у рэзідэнцыі розныя плануюцца, літаратурныя і мастацкі, каб былі выставы, каб былі канцэрты такім часам. А пытанне было пра быт, так? Так. Ну, гэта такі цікавы эксперымент, што ж будзе, калі людзі будуць жыць в адным месцы, у адным доме, так і называется дом, дзе будзе і кухня агульная, дзе можна паразмаўляць всем разам. Ці будуць таксама па чарзе гатаваць? Ну, гэта працэс наладжваецца, і, магчыма, это будзе некія нават ёсць ідэя стварэння такой дзень кухні, дзе хтосьці захоча кагосьці парадаваць і прыгатаваць штось смачна. Ну, гэта не мае дачынення, Ну, так. это бытавыя штукі, яны цікавыя, але гэта все будзе в працэсе адбывацца, і будзе расклад, канкрэтны расклад розных заняткаў, да музычных заняткаў, да рэпетыцыі, які будуць праводзіць Віталій, Вольга, потым псіхолог будзе таксама, будуць і цікавыя экскурсіі, напрыклад, каб неяк знаходзіць розныя цікавосткі тут, у Варшаве, в Польшы, сустрэча з цікавымі гасцямі, нейкія сустрэчы, кінапрагляды, нейкія прэзентацыі. Это весь час пребывання рэзідэнтаў у гэтым доме творцаў будзе неяк размеркавана, каб было гэта цікава і Гэта тыдзень будзе? актыўна. Не, у нас рэзідэнцыя першая на цэлы месяц, О. на снежань, другая плануецца тэатральная 2 месяцы, магчыма, так разглядаем. Але это, кажу, это в такім жывым працэсе, что, напрыклад, третью мы думаем, это может быть зусім іншае, это может быть мастацкая, літаратурная, але в працэсе. Але пакуль запланаваны две таких. Вось першая музычна, потым пачынаецца набор на тэатральную. Віталій, колькі прыйшло заявак і як вы адбіралі тых, хто будзе з вамі удзельнічаць у арт-рэзідэнцыі? Мгм. Так, сколько было заявок? 40 Где-то там з нечым. 40 Да. не, заявок. Но у нас, мы, конечно, упор делали на тех, кто сейчас находится в Беларуси. А, нават так, Потому это что, будуць да. не тыя, хто ў Варшаве. Не, для нас было очень важно пригласить людей, чтобы они как-то вот вырвались и пожили в других немножко реалиях. Вот. Но это я просто понимаю, что это, насколько это важно, потому что у меня был такой опыт самого выезда, да, и то, чем, ну, я занимался на резиденции, я попытаюсь это сделать вот сейчас, потому что, ну, это как бы. Дело в том, что когда живешь в Беларуси, ты такой вот уже привыкаешь к каким-то вещам, приезжаешь сюда и понимаешь, что, оказывается, тут и дышать немножко так по-другому, да, и видишь людей, которые неравнодушные, которые с тобой разговаривают, у которых не одна проблема там. Вот. И мы, конечно, делали упор на то, чтобы были из Беларуси и профессиональные музыканты, да. Но был такой строгий отбор, и, по-моему, из Беларуси приедет человек, наверное, под 15, да? Что Ну, ну, потому что там. Там есть такая ситуация, что сапраўды есть люди, якія ўжо приехали, то есть они не чакалі, калі уже открыть. Хто в Киеве. Им трэба было выехать просто з Беларусі. Хтосьці в Киеве, хтосьці в Вільні, але это тыя люди, якія вось толькі-толькі з Да, по разным причинам. Вот, и Одна Но причина. и они как бы, да, вот соберутся и будут и еще на резиденции, да, вот и белорусы, которые здесь, в Польше, которым не хватает вот каких-то творческих движений. Я думаю, что у нас будут какие-то совместные репетиции, какие-то отдельные занятия с теми, кто будет жить в этом доме одном, и как совместные с теми, кто живет тут уже, в Варшаве. Ну, и это вот хороший повод такой вот объединения музыкантов. Вот хороший проект у Сергея, вот это оркестра, да, как бы, то есть это Там уже хочется такой как бы далучыць іх, да, способ. Варшавскі вольны аркестр, что там професійныя музыкі, яны будуць таксама удзельнікі рэзідэнцыі, але яны уже пражываюць тут, в Варшаве. Но это такой способ найти музыкантов профессиональных, потому что, ну, для нас это очень интересно. Некоторые уезжают и не подают о себе знать, и вот как бы работают, может, тут уже где-то, и просто как бы мы с ними контакта не имеем. А так вот находиться, иметь поводы находиться, друг друга идентифицировать, это очень хорошо. То есть вот эта резиденция для нас, например, с Олей, это тоже знакомство с музыкантами некоторыми, которые здесь живут и которые приедут. А, я так разумею, што вы яшчэ адбіралі там па нейкіх, па, можа, па інструментах, па нейкіх крытэрыях. Ну, не магло быць, напэўна, так, каб адны скрыпачы там прыехалі, адны вакалісты. Ну, критерий был такой, чтобы люди все-таки, ну, были образованы в музыке. Но это важно, чтобы мы не учили, да, заново, как я уже говорил. То есть, и все-таки Нет, по инструментам мы не выбирали. То есть С моего основное боку был основной критерий, да, чтобы это были белорусы з Беларусі, і важны момант: менавіта тым людзям патрэбна вось такі выезд. Потому что зараз большасць і творцаў, і не толькі творц, ну, все беларусы, якія знаходзяцца ў гэтым стане зараз, что там адбываецца, так, ім всем патрэбна некая рэабілітацыя просто. І калі мы размаўляю з рознымі творцамі, з музыкантамі, яны нічога не могуць рабіць, у них уже все, у них просто паралізавала, і у них опускаются руки, і гэта магчымасць штосьці з новым пачаць, мы творцам пісаць, да, там, творцам складаць, граць музыку, потому что это, ну, вельмі цяжка в тых умовах, які зараз в Беларусі, штосьці ствараць, граць, хадзіць на працу с усмешкай, это, ну, просто нереально. Але ці атрымаецца так, что там ты, напрыклад, у Беларусі, потым прыязджаеш сюды, тут у цябе да сябе там сыходзіць натхненне, а потым ты зноў з'язджаеш і зноў пагружаешься у той самы у тую самую рэальнасць? І вось ці тая думка про тое, што ўсё адно ты вернешся туды, адкуль ты з'ехаў, ці вось не будзе яна перашкаджаць все ж раскрыццю нейкаму? Ну, вот по своему опыту я знаю, что происходит такая вещь, что ты об этом не думаешь. Ты вернешься, наоборот, думаешь, что вот ты вернешься, и ты привезешь вот с собой какой-то свет, который вот будешь хранить. Конечно, ты его, наверное, недолго протянешь. В моем случае это был месяц-два. Ну вот, хотелось какой-то этот свет даже дарить другим, да, то есть говорить, что да нет, есть же эта жизнь на Марсе, да, она есть, да, вот там за границей там все нормально, там все люди живут и творят, и радуются жизни. Это, оказывается, у нас только Не арыштоўваюць, да, там. Да, это у нас только такое творится. И, конечно же, я бы хотел, чтобы все имели возможность вот этого выезда. Это, ну, как бы, Но есть это другие просто моменты, так? необходимость какая-то. Что люди могут не захотеть вяртацца в Беларусь больше. Як я, напрыклад, так. Я такой: «Нет, где-то я пакуль не хочу поехать». Ну. Дарэчы, тут даслалі пытанне: Павел Аракелян прислал заявку? У него сейчас сложный период в жизни. О, Нет, его не, нет. его не было. То есть всех, в принципе, мы абмеркоўвалі, со всеми была сувязь, конкретно сувязь, контакт. Дарэчы, зараз таксама робіць рэзідэнцыю Рада культуры. То есть как, хто не потрапіў в нашу рэзідэнцыю, можна да них звяртацца. Там у них запускаецца і новы набор таксама. Там іншы прынцып, але таксама. То есть агулам, я думаю, чым больш падобных будзе ініцыятыў, тым лепш. Лепш для захавання і для стварэння новай музыкі, творчасці ўвогуле беларускай. Другое, мы зможам падтрымаць самі нашых творцаў беларускіх. Таму что, ну, вельмі складаны стан зараз у них. То бок такія праекты, яны ўсё ж маюць сэнс? Ну, я думаю, это першае, вось, на што трэба звярнуць увагу і, ну, працаваць гэтым накірунку. Так, ёсць і, кажу, просто рэабілітацыя, а ёсць творчая рэабілітацыя, а ёсць творчая рэабілітацыя сапраўды з стварэннем новых твораў і мастацтва там, культуры і так далей. Слухайце, наколькі ўсё ж творы, якія па выніках такіх рэзідэнцый атрымліваюцца, наколькі яны, ну, скажем, даўгавечныя, ці мусяць яны быць нейкімі даўгавечнымі, так вось, напрыклад, як ваша эмацыйная опера, вось, ці гэта просто такі выхлап, які потым, ну, нідзе, напрыклад, паказвацца не будзе? Ну, Ці мусіць так быць, каб далей жыло тое, што ствараецца ў арт-рэзідэнцыях? Гэта не трэба ставіць на першае месца, что же будет, як же з гэтым потом жыць, так? Потому что больш вось, по прыкладу эмацыйнай оперы, гэта вельмі першае патрэбна было тым людзям, якія там удзельнічалі. І что адбываецца далей, нават калі эта опера дзесьці не паказваецца, ці камусь яна не зразумела, ці яшчэ что-нибудь, гэтыя людзі, які уже паўдзельнічалі, они пашлі далей. І, напрыклад, на аснове гэтай оперы створыцца вялікая опера, а акцёры, які там удзельнічалі, удзельнічаць, напрыклад, в спектаклях Юрі далей там, напрыклад, в іншых. То бок раскрылись, пошло далей, пошел працэс, і гэты працэс, ён пачынае вось як крыніца нейкая, так. То есть не просто все і все затухло. Вось і не хочется гэтага, да, то есть адбыўся проект, і все, все, ну, мы пошли на заводы, все таки чик-чик-чик. Не, каб это пошло і далей, далей. Ну да, то есть главное, наверное, цель — такое объединение, что ли, вот, чтобы люди разговаривали между собой и объединялись, и вот, может, какие-то дальше будут какие-то связи новые появятся, да? И обмен, в, да, в этой музыкальной среде или. То есть, ну вот, это же очень важно. Нас разъединяют же в Беларуси, но мы должны делать все, чтобы нам опять объединяться. То есть белорусы вроде как и начали объединяться, да, последнее время. Как-то полюбили друг друга, и нас опять вот начинают друг на друга натравливать. И эти надо делать вещи в Беларуси тоже, ну. Как Ну так, Але, так. есть, напэўна, зараз гэта Але небяспечна, немагчыма. Да, і там увесь Не, ну- страх перажыць там. Не, ну это будет, не могут люди друг друга ненавидеть, да, все время. То есть, и, конечно же, надо делать, и в Беларуси можно делать Ну, я думаю, какую-то праз пэўны деятельность, в час, которой праз люди пэўны будут час, просто, чтобы они понимали, что они не одни, да. Как бы. Мы и так жили отдельно от государства все время, поэтому чего нас учить-то? Ну так, Ну, самі ў сваім гета. Ну. Только мы сами друг друга объединим, и вот такие проекты, они как бы на то, чтобы мы друг друга поддерживали. Наверное, вот главная цель, да. Так, і калі людзі з аднолькавых там інтарэсаў там сустракаюцца, да, то, конечно, это параджае і будзе нараджаць і новыя праекты. Я ўпэўнены, што вот мы плануем в фінале там сапраўды нейкі канцэрт, напісанне нового твора, але там еще будуць нейкія калабарацыі іншыя. Напрыклад, будуць там жыць дудары і яшчэ нейкі этнічны музыканты і які-нибудь электронщик. Они такі: «А давай такую песеньку зробім». І они штосьці зробяць сваё. Потому что, ну, час будзе, і наша задача дапамагчы ў гэтым, так, каб людзі не думалі так, дзе знайсці сабе грошы на паесці і там на жытло. Таму што перша, калі людзі вымушана выязджаюць у замежжа, на першае, як існаваць далей, дзе знайсці ж хоць якое жытло, дзе там знайсці там працу. І вельмі сумна, я скажу, глядзець, ёсць такія прыклады, калі прафесійныя музыкі ідуць працаваць на будаўніцтва. Ёсць такія прыклады: там музыкант там працаваў дзесьці, але он прыязджае, вядома, што канкурэнцыя моцная в Польше, потрапіць в аркестр — это просто нереально, асабліва калі ты не ведаеш мовы, і все. Ну а что рабіць? Ось неяк выжыць. Ёсць хто развозіць піцы, ёсць хто даглядае старых, і сярод музыкаў так. Ну так, цяжка, канешне. Арт-рэзідэнцыя, яна ставіць, ну вось арт-рэзідэнцыя «Дом творцаў», так? Гэта як бы такі маштабны праект, ну, як я разумею, да? І ён складаецца з розных арт-рэзідэнцый. Ну, в целом агульныя ад назвы можна адштурхоўвацца: дом, то бок хочется, каб это был дом заўсёды. То есть вядома, что ёсць тут надзея, ну і тут спокойно, то в плане, что з нас, з гэтага дома ніхто не выселіць, да, напрыклад. Але хацелася б, канешне, на будучыню, калі там мы пасяброем добра і з прадстаўнікамі польскай там культуры і увогуле будем сябраваць з жондам там польскім, калі калісьці, да, яны змогуць нам падарыць такі дом, так, вось, вот вам дом, карыстайцеся. І Туды еще улыбка можете такая. заселить не 15 резидентов, а 150. Вот это было б классно. А мы за гэта будем канцэрты даваць, а мы за гэта будем выставы рабіць. Ну, але пры гэтым як бы арт-рэзідэнцыя як сам праект ставіць перад сабой мэтай падтрымліваць вось там тэрапеўтычна і музычна Першае, творцаў. это рэабілітацыя і творчая праца рэзідэнтаў падчас праекту. Ага, але там нейкай фінансавай падтрымкі, гэта ўсё, Не, на гэта жаль, вы не, нічога не робіце. Не, складана з гэтым, то есть фінансава, да. Слухай, хто вас падтрымлівае? Ну, на арт-рэзідэнцыі зразумела, што патрэбны У нас ёсць партнёры, да, но мы пакуль не будем пра іх агучваць. Але потому гэта что палякі. Розныя, інакш они разбегутся, они калі пачуюць, то Таму давайте мы запустим все нормально, запросим на гарбатку посидеть с музыкантами, познаёмиться, и там все расскажем. Ну класна, то бок атрымліваецца, што як бы людзі раздаюць на гэта грошы, яны ўсё ж вераць у сілу арт-рэзідэнцый. Агулам в этом есть моцны сэнс. І в целом я кажу, что вельмі сумна, калі падумаць, что беларусам дапамагаюць ось Польша, Германия там і Літва там і так далей, то есть дапамагаюць, даюць ім там нават бесплатна дзесьці жытло. Ось, а у Беларусі це толькі вось, ідзі сюда. Вось, ну гэта вельмі крыўдна, асабліва хто зараз ці збег вымушана, ці адбыў тэрмін нейкі. Это вельмі крыўдная такая і сітуацыя, эмоцыя: вось тебя збілі, і еще ты вінен, і еще вымушаны бегчы. А чаму? Ну, хутка, ну, можа, не хутка, Ну, але хутка, не будзе развязка, будзе. Добра, напрыклад, будзе развязка. Вы верыце, што музыкі, якія паз'язджалі з Беларусі зараз, што яны проста вернуцца, што яны не знойдуць тут сабе цёплае месца, не вырашаць, што ўсё ж трэба будзе аднова будаваць краіну, а тут ужо ўсё збудавана, і што будзе тады з нашай культурай? Ну да, конечно же, какая-то часть вернется, какая-то нет. Так. Что тут говорить, да? Это так. І Ну. тут пытанне ж, калі толькі будзе бяспечна, магчымасць вяртацца в Беларусь, я думаю, ну, шмат хто, нават калі они не будут там фізічна знаходзіцца, ну, это, думаю, мара всіх адэкватных людзей, что мы можем так спакойна вандраваць, мы можем спакойна, вось як я памятаю, на Гаўдзі Палоне вучыўся, я сідал кожны месяц на тыдзень прыезжал Мінск, рабіў там проект, вяртался в Варшаве, тут штосьці рабіў, так гонял, это нормально. Гэтыя межы — это фармальнасць, а зараз это становится такой просто квестом, як поехать из Беларуси хоть кудысьці, да, выехать. Як Ну, паехаць у Беларусь? А в Беларуси Да. увогуле можно. Ну да, как Беларусь. Так дело в том, что да, самая большая проблема не то, что там вот все должны жить в Беларуси, вот в Минске там сидеть. И Там, где мы там и Не, ну дело в том, что да, конечно, то есть творческому человеку очень важна свобода. То есть если в Новой Беларуси опять останутся эти визы и сложность выехать, ну так, ну, конечно же, да, они так и будут уезжать, потому что даже в этой же Варшаве ты сел на поезд, и в любой стране Европы уже находишься. То есть І раней выезжали, і нормально выезжали, Ну, тут же как працавалі бы музыкі там і вопрос на в том, камнях что там і паўсюль, да. стоит в том, что, ну, свобода творчества, тут уже как бы не о том речь идет, чтобы сидеть, вот я патриот, буду сидеть. Ну, і заробкі шмат вырашаюць. Калі будзе дастойны аркестр, дзе будуць паважаць правы людзей і не здаваць там іх там на Акрэсціна, так, ці там у какие-то хор там, еще что, а сапраўды даваць нармальныя заробкі, что у людзей был гэта. Я сам прошел вышэйшы, да, прыступачка, да, саліст філармоніі, і что, заробак 150 долларов там, 200 максімальна, і арендная кватэра. Это что, это все вынік всяго. Вядома, что музыкантам таксама не просто жыць там у іншых краінах, і трэба змагацца весь час там, каб те взяли там, прослухоўванне там, все такое. Але як, я кажу, такі момант вельмі важны, каб музыкі і творцы себе адчувалі свабодных, что казал Віталік, что яны могуць рабіць супольна проект, они могуць выезжаць. Они выступили там дзесьці у Францыі, потом они выступили в Осиповичах. Ну, или делать эти проекты, да? Так, То есть, вот Не, а хотя чаму бы. у нас в наших городах не могут быть таксама класныя спонсоры, які праспансуюць і зробяць якасны канцэрт? І такое было, памятаю, в 15 16 выступали, дзе был якасны гук, мы выступали дзесьці в Мёрах там, в Рагачове, і ставілі якасны гук, потому что были адэкватныя партнёры, адэкватныя спонсоры. Бок не по приказу так: «Эх, эй, все собрались там, собрались это и выступайте тут». Глядзіце, вось да таго моманту, калі пачалося жорсткае закручванне гаек, так, да 2020 года жніўня, у нас, в прынцыпе, у Беларусі была культура, у нас было цікава жыць, у нас увесь час адбываліся нейкія івенты, нейкія канцэрты, нейкія фестывалі. Ну, конечно, этого ўсяго магло быць болей, але для на той момант все адно гэта падавалася дастаткова жывым. Так, зараз людзі раз'ехаліся, гэта ўсё знікла, зараз такая чорная дзіра там, не ведаю, апроч канцэртаў кавербэндаў у маленькіх клубах, ну, можна сказаць, нічога такога асабліва не адбываецца. Вось, напрыклад, калі ўсе вернуцца, наколькі доўга давядзецца рэабілітаваць сваю культуру? Ну, я вот просто уверен, что, конечно же, если наша мечта это сбудется и то есть, ну, произойдет что-то такое, что, ну, происходит на Украине в культурном плане, то есть это взрыв. Это взрыв, потом будет затухание медленное, может быть, но я уверен, что будет очень круто. То есть люди захотят жить там, да, и не обязательно они должны возвращаться, но каждый захочет приехать и сделать что-то в Минске. И Берлин, да, это же классно. Да приедут и иностранцы будут ехать, потому что даже до выборов, ну, иностранцы начали интересоваться Беларусью, культурой. Я знаю некоторых поляков, которые хотели приехать жить. Как бы это смешно не было, потому что в Польше тоже что-то так неоднозначно тут с костелом. Но я уверен, что это будет взрыв, конечно, культурный, и это будет очень круто. То есть захочется там жить. Но Пока что видим. Ну да, видимо, вот как бы после такой черных дней наступит белые. Вот мы Ты Мне аптымістычна в тым плане, что зараз Беларусь можа жыць па-за межамі Беларусі. Таксама нейкі пэўны этап, нават гістарычны, калі будуць стварацца творы тут, па-за межамі будуць, ну, то, что мы назіраем, вельмі актыўныя сталі суполкі Беларусі, взять Амерыку там і увогуле, что зараз в Варшаве, ты ідзеш як по Мінску там, такое, каб это было так, каб мы разумелі, что мы працягваем свой рух, мы працягваем змаганне, да, і наше змаганне таксама праз творчасць, праз нашы творы і праз все астатняе. То бок ні в коем разе не трэба быць пессімістам, пакуль тебя там не прыняли, ў турму не посадили. То есть мы на свабодзе, это самое, то есть мы здоровы, это таксама самое дорогое, і мы можем памагчы тым, хто там, і мы можем стварыць тут таксама вельмі шмат всего. Слухайте, будем паціху закругляцца, але у мяне яшчэ такое пытанне. Вось, напрыклад, зараз нас слухае які-небудзь музыка ў Мінску, які нічога не чуў пра арт-рэзідэнцыю «Дом творцаў», а тут зараз пачуў і падумаў, што, блин, таксама хачу паўдзельнічаць. Вось што яму рабіць? А ў Мінску можна слухаць Еўрарады? У Мінску, Ну, канешне, онлайн. уключыў VPN, інтэрнет, Еўрарадыё праз VPN і слухаеш. Ну, тады добра, творцаў усіх увогуле запрашаем пасябраваць, потому что весь час будет адбывацца і праекты, і весь час будет адбывацца і рэзідэнцыі, не только рэзідэнцыі. Но надо просто какой-то контакт выходить, я не знаю. Ну, у нас есть старонка на Фейсбуку, арт-рэзідэнцыя «Дом творцаў». Зараз нават YouTube канал запускаецца, ёсць пошта арт-рэзідэнцыі, ёсць Инстаграм нават ёсць, падаецца. Ну, нам это же не один единственный проект, Ну, так. Которым, то есть надо связываться, и будем думать, что Ну и- можно придумать. Так, і магчыма, сапраўды это будет шырэй, што не толькі ёсць в Варшаве, і іх больш будзе рэзідэнцыя, не ёсць, і кожны раз можна, калі не в одну, в другую патрапіць. І хочацца таксама тут зрабіць у Польшчы такі, ну, і свой культурніцкі цэнтр, да, калі музыкі будуць ведаць, дзе ім знаходзіць працу ці дзе які канцэрт адбываецца, дзе в якіх канцэртах штосьці адбываецца. Напрыклад, ну, мы пачалі, да, вось ёсць прадстаўнікі сучаснай кампазітарскай школы, это Віталік Эпаў, Ольга Падгайская, Костя Еськов, і ёсць, напрыклад, аркестр таксама, які зараз папаўняецца музыкамі, ідзе развіццё, і розныя, я думаю, будуць накірункі, але будзе жыць Беларусь у творчасці. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гасцямі сённяшняга жывога эфіру сталі Віталь Эпаў і Сяржук Доўгушаў. Гэта прадстаўнікі арт-рэзідэнцыі «Дом творцаў». Арт-рэзідэнцыя — гэта такі вялікі праект, які будзе адбывацца ў розныя часы. Так, это дом. Дом, Да, дом. можно жить, творить. А 1 снежня пачнецца арт-рэзідэнцыя для прафесійных беларускіх музыкаў. Заяўкі ўжо прынятыя, людзі ўжо будуць ствараць актуальную эксперыментальную беларускую музыку. Все, дзякую. Экспериментально. Ну, добра.